Я же пайшоў. Хлопцы ляжалі і моўчкі слухалі свежы шолах паркавай істоты. Спаць не хацелася. Быў самы лепшы час для размовы. Кастусь, што гэта ты такімі вачыма сёння на галінку к акно паглядзеў? Прыгожая, пасля паўзы сказаў Каліноўскі. Закахаўся ты, да? Кастусь маўчаў. Потым уздыхнуў. Не, это улюбчык. Я нават вельмі улюбчывы. Але я, відаць, не маю права. Жыццё не маё. Як гэта не твоё? А так, звычайна у людзей так. Першае гэта я, другое сям'я, родны дом, трэцяе родны горад, чацвёртае родная краіна, пятае родная зямля, роднае чалавецтва. І кожны любіць сам сябе. Амаль усе сям'ю, большасць родны горад, частка радзіму. І толькі адзінкі любяць чалавецтва па-сапраўднаму, а не на словах. Ён сеў, абхапіў мускулістымі рукамі калені. Мы нават да любові да радзімы у большасці не дараслі. І таму тут больш за ўсё патрэбныя людзі, якія прайшлі ўсе ступені. Бываюць такія, багатыя любов'ю і нянавісцю. У іх весь свет узарваны і перакулены. Яны любяць чалавецтва больш, чым радзіму, радзіму больш, чым родны дом, і ўсё гэта разам больш за саміх сябе. Яны, разумееш, свабодна аддаюць жыццё і дом, і ўсё для краіны і чалавецтва. І ты хочаш быць такім?